Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Вітаю ўсіх пасажыраў нашай машыны часу. У нашай гісторыі сёння адгортваецца новая старонка. Калі 18 лютага 1918 году немцы пачалі наступ на ўсход, бальшавіцкія ўлады ахапіла паніка. У ноч на 19-го Рада народных камісараў пастанавіла пакінуць Менск без бою і выехаць у Смаленск. Чырвоныя ўцякалі як толькі маглі, у бязладдзі, балагане, пярэпалаху, вазамі, коньмі, машынамі, санямі, кідаючы майно праз галовы і целы ў поўнай дэзарганізацыі і дэмаралізацыі. Тут сваю нацыянальную спеласць выявілі чыгуначнікі. Работнікі менскага дэпо лібава-роменскай чыгункі катэгарычна адмовіліся спрыяць бальшавіцкай эвакуацыі, патрабуючы выплаты заробкаў за 3 месяцы. Нават штабны цягнік глаўказапа Мяснікова не мог выправіцца. І гэты камісар, праседзеўшы на станцыі каля сутак, здолеў выехаць у апошні момант з санітарным цягніком. Радзімая старонка наша апынулася ў новым цяжкім становішчы, дзе цяпер уласць, што тут была, немаведама. Такімі словамі пачнецца прынятая праз дзень першая устаўная грамата да народа ў Беларусі. 21 лютага каля 10 гадзіны раніцы у горад Менск прыбылі перадавыя часткі немцаў, якія ўяўляў сабой эшалён 346-го пяхотнага палка. Паміж гэтымі двума пунктамі ў часе, у ноч з 18 на 19 і раніцы 21, 2 дні, калі беларусы мелі рэальную ўладу на сваёй зямлі. І хоць улада гэтая пашыралася толькі на маленькі лапік зямлі, паўночна-заходнюю палову Менску, сэрцам якой быў пляц волі, улада гэтая была не сімвалічная. Пра што ж пісалася ў першай устаўной грамаце, якую выдаў выканаўчы камітэт Рады першага ўсебеларускага з'езду? Давайце пачытаем. Устаўная грамата да народа ў Беларусі. Радзімая старонка наша апынулася ў новым цяжкім палажэнні. Дзе цяпер уласць, што тут была, немаведама. Мы стаімо перад тым, што наш край можа быць заняты нямецкім войскам. Мы павінны ўзяць сваю долю ў свае ўласныя рукі. Беларускі народ павінен здзейсніць сваё права на поўнае самаазначэнне, а нацыянальныя меншасці на нацыянальна-персанальную аўтаномію. Права нацыяў павінна знайсці сваё здзяйсненне шляхам склікання на дэмакратычных пачатках устаноўчага сойму. Але і да склікання сойму уся ўлада на Беларусі павінна належаць тым народам, якія на ёй жывуць. Выканаўчы камітэт Рады першага ўсебеларускага з'езду, даданы прадстаўнікамі рэвалюцыйнай дэмакратыі нацыянальных меншасцяў, здзяйсняючы заданні з'езду, абвяшчае сябе тымчасовую ўладаю на Беларусі, падходзячы да кіравання краем і да найхутчэйшага склікання ўсебеларускага устаноўчага сойму на аснове агульнага, простага, роўнага, таемнага і прапарцыянальнага выбарнага права дзеля ўсяго дарослага насялення, не рахуючы з нацыянальнасцю, рэлігіяй і полам. Тымчасовую народную ўладу краю, якая паставіць сабе заданне абароны і зацвярджэння здабыткаў рэвалюцыі, будзе здзяйсняць створаны намі народны сакратарыят Беларусі, які з гэтага дня пачаў выпаўняць свае абавязкі. Асабісты склад сакратарыяту будзе апублікаваны потым. Дана ў Менску беларускім 21 лютага 1918 року. Выканаўчы камітэт Рады першага ўсебеларускага з'езду. Так гучала першая устаўная грамата да народа ў Беларусі. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. 21 лютага на вуліцах Менску з'явілася абвестка са складам народнага сакратарыяту Беларусі. Колькі ж гадоў было тым, хто рабіў беларускую нацыянальную рэвалюцыю? Паглядзім.
Язэп Варонка, старшыня народнага сакратарыяту, народны сакратар міжнародных справаў, 26 гадоў. Аркадь Смоліч, народны сакратар прасветы, 26 гадоў. Яфім Бялевіч, народны сакратар справядлівасці, 28 гадоў. Іван Серада, народны сакратар народнай гаспадаркі, 38 гадоў. Палута Бадунова, народная сакратарка апекі, 32 гады. Пётр Крачэўскі, народны сакратар кантролю, 38 гадоў. Тамаш Грыб, народны сакратар земляробства, 22 гады. Кастусь Езавітаў, упаўнаважаны вайсковых справаў, 24 гады. Лявон Заяц, загадчык справаў народнага сакратарыяту, 27 гадоў. У спісе былі яшчэ 5 народных сакратароў, але яны неўзабаве пакінулі народны сакратарыят і звестак пра гады іх нараджэння знайсці не ўдалося. Дык вось, сярэдні век усіх астатніх – 29 гадоў. Тут варта згадаць і пра віленскіх патрыярхаў беларускага руху. Антону Луцкевічу было на той момант 34 гады, Івану Луцкевічу 36 гадоў, Вацлаву Ластоўскаму 34 гады. Яшчэ аднаму будучаму прэм'еру ўраду БНР Аляксандру Цвікевічу у лютым 18-го было 29. А найстарэйшым БНРаўцам у той момант быў скарбнік народнага сакратарыяту Васіль Захарка. Яму было 40 гадоў. Падчас усіх абмеркаванняў моўнага пытання на розных прадстаўнічых форумах, сходах і з'ездах 17-18 гадоў амаль кожны аратар лічыць патрэбным адзначыць ролю беларускай мовы ў вялікім княстве літоўскім. Тэма слаўнай мінуласці беларускай мовы праходзіць чырвонай ніткай праз усе грамадска-палітычныя дыскурсы тых гадоў. У рэзалюцыі культурна-прасветнай секцыі ўсебеларускага з'езду пра гэта гаварылася так. З розных неспрыяльных гістарычных прычынаў наша народная беларуская мова, што ляжыць у аснове той пісьмовай мовы, якая служыла некалі ў літоўска-рускай дзяржаве літаратурнай і афіцыйнай мовай, і на якой напісана мноства ацалелых літаратурных помнікаў, не магла, аднак, атрымаць належнага развіцця, літаратурнай апрацоўкі і пашырэння, і на працягу многіх стагоддзяў заставалася толькі размоўнай мовай пераважна сельскага насельніцтва. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Узнікненне новай нацыянальнай улады не магло не турбаваць меншасці Беларусі. А ў палітычных элітах, мясцовых самаўрадах, у прыватнасці ў Менскай гарадской думе нацыянальнай меншасцю былі самыя беларусы. Айцы БНР ставіліся да пытання карэктна і асцярожна. У першай устаўной грамаце дэкларавалася права меншасцяў на нацыянальна-персанальную аўтаномію. Да склікання сойму ўся ўлада на Беларусі павінна належыць тым народам, заўважце, не народу, якія на ёй жывуць, гаварылася ў грамаце. Толькі што прынятую грамату тут жа зачытаў у гарадской думе яе гласны, то значыць дэпутат з правам голасу, Аркадь Смоліч, ужо прызначаны тады народным сакратаром асветы. Думе грамата спадабалася, асабліва пункт пра нацыянальна-персанальную аўтаномію. Народнаму сакратарыяту Беларусі абяцалася падтрымка, заадно яму было нагадана пра неабходнасць цеснай сувязі з дэмакратычнай Расіяй. Пратакол гарадской думы засведчыла яе сакратарка, перакладчыца марксавага капіталу і ўплывовая бундыстка Яўгенія Гурвіч. За адыходам бальшавікоў народны сакратарыят размясціўся ў губернатарскім доме. Нацыянальная рэвалюцыя ўваходзіла ў свае правы. Губернатарскі дом стаяў як бы мініатураю таго, што год назад, у лютым 17-го году, выяўляў сабою Таўрыцкі палац у Петраградзе. Сюды сцягвалі розны хлам, зусім у доме ўраду непатрэбны. Шакаляда, шынка, цукар, шынялі, нейкія салдацкія ў нязмерным ліку дзягі, кулямёты розных сістэмаў, нават 2 матацыклы можна было бачыць у пакоях быўшага губернатарскага дому. Гэтак успамінаў атмасферу першых дзён іх актыўны ўдзельнік Макар Косцевіч. Немцы зайшлі ў Менск раніцай 21 лютага.
Аддыхаліся, размясціліся, агледзеліся, а раніцай у панядзелак 25 лютага заняліся навядзеннем парадку. У памяшканне народнага сакратарыяту прыйшоў нямецкі камендант і зброенай сілай выселіў беларускую ўладу, скінуў сцяг. Новыя акупанты забралі касу сакратарыяту, дзе захоўвалася 341 000 рублёў, прыхапілі іншыя рэчы, што дрэнна ляжалі, улучна-здрукавальнымі машынкамі 10 штук і канцылярскімі прыладамі. Свае грошы і маёмасць народны сакратарыят больш ніколі не ўбачыць, хоць будзе змагацца за іх да апошняга дня нямецкай акупацыі. 341 000 царскіх рублёў – это шмат ці мала? Вось жа на іх у Менску ў 18 годзе можна было купіць 70 000 кілаграм мукі, 20 000 кілаграмаў цукру, 6 000 кілаграмаў масла. За іх можна было выдаць 115 кніжак фармату зборніка Алеся Гаруна «Матчындар». Тым часам стрэлачнік на чыгунцы зарабляў 60 рублёў на месяц, дарожны майстар 125 рублёў, а радны Рады БНР 600 рублёў у месяц. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Наступны выпуск праз тыдзень. Усе падкасты свабоды ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.